мы будем разом учиться размовлять на родной мове. Для жанчыны прыгажосць – шанец на сямейнае шчасце, а розум – шанец на рэалізацыю гэтага шчасця. Прыгажосць, хараство, красата, сваякі, родственнікі. Побач з прыгажосцю розум і сэрце заўсёды выглядаюць беднымі сваякамі. Хочаце даведацца, колькі ў вас сваякоў? Купіце кватэру каля мора. Любіце, шануйце родную мову. Яна дае нам найлепшы спосаб разумець адзін аднаго.